У 80-х годах у Беларусі было каля 600 помнікаў Леніну, не кажучы пра вуліцы, плошчы, калгасы. Але чым была Беларусь для Ілліча? Да сракі яму была Беларусь. У яго творах ёсць больш за 100 узгадак нашай тэрыторыі, менавіта тэрыторыі, дзе ёсць кармавая база, пралетарыят. Няма ніводнага сведчання, каб Ленін быў у Беларусі. Але сам гэты факт вельмі хацелі даказаць у БССР, маўляў, так, ён кранаўся нашай зямлі. Думалі і прыдумалі. Быў летам 1900 году праездам, ён жа неяк ехаў у Швейцарыю, дык напэўна праз берасце. Прычым беглы Ленін быў тут ноччу, каб ніхто не бачыў. Можа, спаў на Берасцейскім вакзале. Пра гэта сведчыць памятная шыльда, але побач можна смела вешаць шыльду Санта-Клаусу. Можа, таксама быў праездам з Польшчы. І, канешне, ноччу, каб ніхто не бачыў. Такая гісторыя.